Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш чарговы эфірны дзень са студыі Еўрарадыё у Варшаве і абмяркоўваем, як звычайна, падзеі ў Беларусі і свеце. Абмяркоўваць будзем з нашым любімым, можна сказаць, экспертам з Германіі, гісторыкам Александром Фридманам. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер. Я адмыслова сказаў, што адзначыў ваша, так бы мовіць, лакацыю, геаграфію, што вы з Германіі, таму што апошнія падзеі вельмі шмат дакладней навінаў прыходзіць менавіта з Германіі, звязаны тым ці іншым чынам з Беларусю. Вось, да прыкладу, самая свежая навіна гэта не тое, што нечаканая, чаканая, але тым не менш навіна аб абранні такі чарговым 9-м па ліку канцлерам Германіі сацыял-дэмакрата Олафа Шольца. Мы не один раз з вами гаварылі, абмяркоўвалі фігуру Олафа Шольца. Тым не менш, яшчэ раз, у адносінах з Беларусю, нямецка-беларускіх адносінах, чаго чакаць ад новага канцлера? Напэўна, час на самой справе пакажа, што будзе, але заявы ён робіць досыць прынцыповыя. Ён займаўся беларускім пытаннем, ён і з Ціхановскай сустракаўся 2 разы і ў мінулым годзе, і ў гэтым годзе. Ён рэагаваў і на міграцыйны крызіс, і на парушэнні правоў чалавека ў Беларусі. Тое, што ён кажа, гэта такая досыць прынцыповая пазіцыя, што Лукашенко не з'яўляецца ніякім легітымным кіраўніком Беларусі, што трэба змагацца за дэмакратычную будучыню Беларусі, што трэба адстойваць правы чалавека. Ён выказаўся, дарэчы, учора яму пасля таго, як была падпісана кааліцыйная дамова, таксама было задана пытанне наконт актуальнай сітуацыі, наконт міграцыйнага крызіса, і ён яшчэ раз падкрэсліў, што пакуль усё, што з еўрапейскага боку рабілася, гэта было патрэбна, і гэта было тое, што трэба было рабіць. І у тым ліку і санкцыі. Ён выказаўся, што вось той санкцыйны пакет, які Германія падтрымала, гэта было цалкам слушна, і за тое, што беларускі бок зрабіў, вось гэты штучна выкліканы міграцыйны крызіс, за гэта павінна было прыйсці пакаранне, і яно прыйшло ў якасці санкцый. Дарэчы, можна ўзгадаць ўсё ж таки крыху гісторыі. Сёння такі дзень 30годдзя, калі у Белавежскай пушчы было падпісана вось это знакамітае белавежскае пагадненне ў Віскулях, што стала, фактычна паставіла кропку ў існаванні Савецкага Саюза. З'явіліся незалежныя дзяржавы, незалежная Беларусь, якая пачала выбудоўваць адносіны з знешнім светам, з Германіяй у тым ліку. Вам не падаецца, што на сёння мы вярнуліся я не ведаю, можа быць, савецкія нейкія часы, калі ў адносінах паміж Беларусю і Германіяй ізноўку з'явілася нейкая бетонная сцяна? Мы вярнуліся сапраўды да найгоршых часоў, і напэўна тое, што сёння адбываецца ў адносінах паміж Беларусю і Германіяй, ці ўвогуле Беларусю і Еўропай, гэта самы змрочны перыяд за ўвесь гэты 30гадовы перыяд, час беларускай незалежнасці. І сапраўды, калі вось тады ў 91-м годзе, калі яшчэ Савецкі Саюз існаваў, Беларусь ніхто ўвогуле за межамі краіны, асабліва ў Еўропе, як нешта такое асаблівае не успрымалася Беларусь як шэраговая рэспубліка Савецкага Саюзу, да яшчэ да таго без нейкіх такіх выразных адрозненняў ад іншых савецкіх рэспублік. Амаль ніхто пра асаблівасці Беларусі і не ведаў, асабліва на захадзе Еўропы, у заходняй частцы. То сёння мы вярнуліся да той сітуацыі, калі ў 2021 годзе у Беларусі існуе дыктатура,
і тое што сёння ў Беларусі гэта горшае за тое што было чым тое што было ў Савецкім Саюзе у 91 годзе. Беларусь адкацілася вельмі далёка у савецкія часы, гэта першае, а па-другое і гэта вельмі дрэнна, Беларусь усё менш і менш успрымаецца як нешта самастойнае. Вось гэты погляд на тое, што у Беларусь гэта фактычна тэрыторыя, якая кантралюецца Расіяй, і Лукашенко як маскоўская марыянетка. Ну, можна доўга спрачацца пра тое, у якой ступені Лукашенко з'яўляецца маскоўскай марыянеткай, у якой ступені Расія кантралюе працэсы ў Беларусі, але значная частка заходніх элітаў, якія цікавяцца беларускім пытаннем, яны ўспрымаюць Беларусь менавіта так. І гэта, канешне, вельмі дрэнна. Заходзячы з таго, што прайшоў такі вялікі перыяд 30 гадоў, у якім стане Беларусь апынулася праз гэтыя 30 гадоў. Давайте вернемся до що ж таки надзённых пытанняў. Вы сказали про у звязку с Олафом Шольцем про тое, что вот санкцыйная палітыка яна будзе працягвацца. Тым не менш, днямі буквально ў Германії здарыўся такі гучны інфармацыйны скандал, звязаны з нямецкім бізнесам і Беларусю, дакладней беларускім тэлебачаннем, у якое праз рэкламныя грошы, рэкламу сваёй прадукцыі нямецкія кампаніі у тым ліку уліваюць вялізныя грошы. Скажите, вот все ж таки сапраўды бізнес і палітыка ніякім чынам не звязаныя ў Германії? Не, яны зразумела звязаныя ўсё ж такі. Гэты беларускі кейс, ён сапраўды вельмі цікавы. Праваабаронцы з арганізацыі Ліберэка, якія надрукавалі гэтую справаздачу, якія прааналізавалі беларускі рэкламны рынок і прадэманстравалі, што значная колькасць заходніх кампаніяў, не толькі нямецкіх, дарэчы, амерыканскіх там нават больш, і лідары па рэкламе гэта не нямецкія кампаніі, а той жа, калі я не памыляюся, Procter & Gamble і Mars, яны займаюць першыя два радкі сярод рэкламадаўцаў. Яны прааналізавалі, і гэта выйшла ў той момант, калі беларуская тэма паўсюдна прысутнічае, і калі імідж беларускай улады, ну яшчэ ён быў і так вельмі дрэнны, а сёння ўжо куды ўж далей пасля міграцыйнага крызіса і пасля таго, што пісалася на гэты конт. І ў гэты момант выходзіць гэтая справаздача, якая паказвае так, сапраўды рэклама ідзе там на каналах, якія там паказваюць вось гэтую пачварную жахлівую прапаганду канала, нават канал СТВ, оказывается, там вось ідзе, там хапае заходнія рознай заходняй рэкламы. З аднаго боку там распавядае Рыгор Азаронак пра розных заходніх вычварэнцаў і распавядае гісторыі пра згвалтаванне Урсулы ван дер Лайнен з аднаго боку, а з другога боку там, оказывается, ёсць нямецкія канцэрны з фармацэўтычнай галіны ці хімічны канцэрн Хенкель, які там, оказывается, дае сваю рэкламу. І вось тут падняўся сапраўды вялікі скандал на гэты конт, і канцэрн Хенкель, гэта вельмі такі цікавы момант, ён адразу адрэагаваў, яны адразу падкрэслілі, дарэчы, рэкламны бюджэт у іх быў, калі не памыляюся, 3 сярод заходніх кампаній. Яны адразу паведамілі, што больш новай рэкламы на гэтых каналах не будзе. Гэта было першае паведамленне, а паколькі ціск працягнуўся, нават яшчэ ўвечары з'явілася дадатковае паведамленне, што яны яшчэ да гэтай справаздачы вырашылі нібыта спыніць супрацоўніцтва з гэтымі каналамі, і ўжо ўлетку было прынята рашэнне, што дадатковай рэкламы на гэтых каналах не будзе. Вось гэты вельмі цікавы прыклад. Ён паказвае, што вось гэты ціск з боку прэсы, з боку праваабаронцаў, ён мае вынік. І мне падаецца, што гэты прыклад Хенкель, ён будзе, гэтым прыкладам скарыстаюцца іншыя канцэрны. Тым больш, што
поспехи у праваабаронцаў ужо ёсць жа гісторыя з канцэрнам Nestlé, які вельмі швейцарскім канцэрнам, які вельмі шмат размяшчаў рэкламы на беларускім тэлебачанні. Яны паабяцалі, што яны скароцяць рэкламны бюджэт, і сапраўды яны гэта зрабілі. Nestlé яшчэ размяшчае рэкламу, але ўсё менш і менш. Мне падаецца, што пасля гэтай гісторыі заходняй рэкламы будзе менш, першае, а другое, ёсць такі эфект досыць нечаканы. На захадзе звярнулі ўвагу на беларускую дзяржаўную прапаганду. Бо на захадзе гэтай тэмай амаль ніхто не займаўся, і нікога гэта не цікавіла. Ну, беларуская дзяржаўная прапаганда, яна асабліва і людзей у Беларусі не цікавіць, а тым больш і па-за межамі. А тут звярнулі сапраўды ўвагу і пачалі пісаць пра тое, што, аказваецца, распавядае беларускае дзяржаўнае тэлебачанне. І тут задаюцца пытанні, ну як такое можа быць, што з аднаго боку там выходзіць нейкі азаронак, які распавядае пра згвалтаванне Урсулы фон дер Ляйен. З другого боку выходзіць Гікін, які параўноўвае яе з Гімлерам, і адначасова на вось гэтых каналах Беларусь-1 і СТВ выходзіць рэклама заходніх канцэрнаў. Ці гэта нармальна, як гэта стасуецца? Гэтае пытанне задаецца, і гэта цяжкае пытанне для канцэрнаў. Дарэчы, калі мы ўжо загаварылі пра санкцыі і ось скарачэнне бюджэтаў, учора прагучала і дакладней было сфармулявана канкрэтна, якія контрсанкцыі увядуць беларускія ўлады у дачыненні да заходніх краінаў, тыя, якія ўдзельнічаюць у санкцыйным ціску, як яны называюць гэта. У Нямецчыне гэтае пытанне абмяркоўваецца, там схапіліся за галаву з воклічам: «Божа мой, які жах, мы зараз страцім мільёны, не зможам свае тавары ў Беларусь пастаўляць». Не, ну пра гэта было толькі паведамленне, і гэтыя санкцыі, я іх называюць у прэсе так званымі санкцыямі, бо для заходніх канцэрнаў, якія вырабляюць тыя ж прадукты харчавання. Ну, беларускі рынок — гэта невялікі рынок, гэта не такія ўжо вялікія страты, каб яны былі заўважаны. І нават вось тыя канцэрны, якія размяшчалі рэкламу, яны таксама падкрэсліваюць, што гэта для нас не галоўны рынок. Ну, калі будуць там нейкія праблемы, перашкоды, дык ну не будзем мы даваць там рэкламу, ну не будзе ў Беларусі тых жа там швейцарскага шакаладу ці іншых прадуктаў. Ну, гэта не такая ўжо велізарная страта. Вось я, дарэчы, узгадаў гэты швейцарскі прыклад, і ён на самой справе вельмі цікавы, бо сёння ў Швейцарыі вельмі падрабязна ізноў абмяркоўваецца справа Наталі Херше, палізняволенай Наталі Херше, і пытанне, ці зрабіла ўсё швейцарская ўлада, швейцарскі ўрад, каб дамагчыся вызвалення Херше. Вось там выйшаў дакументальны фільм пра яе ў Швейцарыі, потым былі публікацыі апошнімі днямі, і задавалася таксама пытанне санкцыяў. Бо першапачаткова Швейцарыя да санкцый далучылася, але новых санкцыяў Швейцарыя не абвяшчала. І вось калі быў цяпер міграцыйны крызіс, так, это былі санкцыі Еўразвяза, Канады, Вялікай Брытаніі, Злучаных Штатаў. А вось з боку Швейцарыі, Нарвегіі, іншых краінаў, якія цесна супрацоўнічаюць з Еўразвязам, але ў яго не ўваходзіць, там санкцыяў не было. І вось швейцарцы тлумачылі тое, што новыя санкцыі супраць Беларусі не ўводзіліся, акрамя таго і тым, што вось ёсць гэтая справа Наталі Херше, і калі будуць вводзіцца нейкія санкцыі супраць Беларусі, гэта шансы на тое, што Херше будзе вызвалена, яшчэ і пагоршацца. І вось што атрымалася ў выніку. Швейцарыя санкцыі не ўводзіла, імкнулася нейкім чынам кулуарна весці перамовы з афіцыйным Мінскам наконт вызвалення Херше. А што робіць афіцыйны Мінск? Узялі і ўключылі Швейцарыю ў гэты санкцыйны спісак, вось які выйшаў учора. Ну, швейцарскую эканоміку гэта, безумоўна, сур'ёзна не закране, но але гэта такая непрыемная досыць рэч для Швейцарыі. Мы імкнемся, вядзем перагаворы нейкім чынам, перамовы, адмаўляемся ад удзелу ў санкцыйных мерапрыемстваў і атрымліваем, што да нас ставяцца таксама, як да той же Літвы, альбо Латвіі, альбо Польшы, якія ідуць у фарватары санкцыйнай палітыкі. Ну і што, і зменіць гэта нейкім чынам палітыку афіцыйную Швейцарыі?
Но мне падаецца, яны ў Швейцарыі зразумелі, што магчымасці вызваліць Наталью Хершы там яны у іх фактычна іх няма. Бо пытанне, якое задавалася, напрыклад, у адной з публікацый на апошнім тыдні, ці мела б сэнс, напрыклад, каб прэзідэнт Швейцарыі, каб кіраўніцтва Швейцарыі звязалася асабіста з Лукашэнкам і паразмаўляла з Лукашэнкам, так вось як зрабіла Ангела Меркель у гэтай сітуацыі. І вось у Швейцарыі яны лічаць, што гэта рабіць не мэтазгодна, бо калі Лукашэнку патэлефанаваць, так з гэтага будзе зроблена вялікая прапагандысцкая акцыя, як это было зроблена з Меркель, але становішча Наталі Хершы гэта не палепшыць. Лукашенко не вызваліць яе, бо там у гэтым выпадку ўсё досыць зразумела з беларускага боку. Беларускі бок прынцыпова готовы яе вызваліць, але толькі ў тым выпадку, калі Херша пагадзіцца звярнуцца асабіста да Лукашэнкі, прызнае сваю віну і запросіць гэтае памілаванне. Але Херша вельмі прынцыповы, наколькі я разумею, чалавек, які ад сваіх прынцыпаў не адмовіцца, і гэта яна рабіць не будзе, а гэта значыць, што на дадзены момант там сур'ёзных магчымасцяў яе вызваліць няма. Таму мне падаецца, што і Швейцарыя, мабыць, калі гэта яшчэ нейкім чынам і будзе закране інтарэсы Швейцарыі, будзе дзейнічаць таксама актыўна і можа нават, чаму не, можа далучыцца і да санкцыйнай палітыкі. Калі мы ўжо загаварылі пра інтарэсы краінаў іншых у адстойванні і ў абароне сваіх грамадзянаў, то, я думаю, варта, магчыма, узгадаць і Ізраіль. Дакладней, ізраільскіх грамадзянаў, людзей з ізраільскім пашпартам, якія знаходзяцца у за кратамі ў Беларусі. Вось сёння з'явілася інфармацыя пра затрыманне ізраільскага грамадзяніна Дмітрыя Плашчынскага. Але ён такі не адзін. Днямі ў ізраільскіх СМІ з'явіўся ліст адвакаткі Маі Райтан-Столь, якая таксама апынулася у СІЗА на Валадарскага за тое, што ў яе быў медыцынскі канабіс, прычым у яе быў дазвол на гэты канабіс медыцынскі. Яе затрымалі ў мінскім аэрапорце, і яна вось уже месяц знаходіцца ў СІЗА на Валадарскага. Прычым, наколькі я разумею, яе затрымалі таму што яна прыляцела ў Мінск для юрыдычнай дапамогі ізраільскаму бізнесоўцу. Ну, тут не ведаю, у якім сэнсе юрыдычная дапамога. Можа, чалавек па бізнесу прасіў нейкую дапамогу, а можа, чалавек таксама знаходіцца за кратамі, яна яго сюды прыляцела там дапамагаць. Не магу сцвярджаць, але тым не менш, і грамадзяне Ізраіля за кратамі ў беларускай турме. Што робіць Ізраіль? Якая яго рэакцыя? Ну, для Ізраіля гэта такая вельмі непрыемная сітуацыя, бо дзяржава Ізраіль вядомая тым, што яна асабліва жорстка адстойвае інтарэсы сваіх грамадзянаў, таму мэта відавочна. Ізраіль будзе імкнуцца гэтых людзей вызваляць. І я магу сябе ўявіць, пра гэта ў прэсе звычайна ў Ізраілі не паведамляюць, што кулуарна ідуць нават, напэўна, нейкія перамовы з беларускімі ўладамі і пра лёс гэтай адвакаткі, будуць весціся, вядома, перамовы пра лёс Дмітрия Плашчынскага, якога сёння затрымалі. Ізраільскі бок будзе імкнецца гэтых людзей нейкім чынам выцягнуць. Але гэта справа вельмі цяжкая, бо беларускія ўлады разумеюць, што Ізраіль зацікаўлены ў вызваленні гэтых людзей, і патрабаванні там будуць досыць жорсткія з беларускага боку. Ці здолее Ізраіль з Беларусю дамовіцца, гэта ўжо іншае пытанне. Але просто так, так бы мовіць, за прывабныя вочы ці неяк так вызваленняў не будзе. Беларускі бок дакладна разумее, што гэта тыя людзі, за якіх можна нешта атрымаць нейкія прэферэнцыі, атрымаць, можа, там нейкія кантакты, іншыя, і гэта ўсё будзе рабіць.
паводзіцца, і Ізраілю ў гэтай сувязі будзе досыць цяжка, бо Ізраіль і так заўсёды і так паводзіў сябе вельмі стрымана ў дачыненні да рэжыма Лукашэнкі з розных прычынаў, а цяпер пакуль гэтыя людзі будуць знаходзіцца ў Беларусі за кратамі, будзе паводзіць сябе яшчэ больш стрымана. Вельмі непрыемная гісторыя гэта для Ізраіля, і яшчэ, напэўна, я б звярнуў увагу на той факт, што беларускія ўлады, гісторыя з адвакаткай, на яёй асабліва дзяржаўная прапаганда увагі не надзяляла, а вось што тычыцца Дмітрия Плашчынскага, то гэта ўжо сёння пачалося. Гэтая гісторыя актыўна выкарыстоўваецца у тых жа прапагандысцкіх тэлеграм-каналах і гэтак далей. Яго ізраільскае грамадзянства падкрэсліваецца, і тое, што там пішуць, таксама яно мае такую пэўную антысеміцкую канатацыю, яны гэта будуць выкарыстоўваць, і цікава, што яны гэта выкарыстоўваюць, нягледзячы на тое, што Ізраіль у адрозненні там ад краінаў Еўразвяза ці Злучаных Штатаў паводзіць сябе вельмі стрымана і нават утрымліваецца ад публічнай крытыкі беларускіх уладаў. Тым не менш, вось гэтае ізраільскае паходжанне Плашчынскага, гэты момант выкарыстоўваецца у прапагандзе, каб яшчэ так трошки распаліць антысеміцкія настроі, бо відавочна, што тыя людзі, якія робяць гэтыя каналы, яны самі не хаваюць сваіх антысеміцкіх настрояў і зыходзяць з таго, што тая публіка, якая гэтую прапаганду чытае, таксама мае гэтыя настроі, таму гэты антысеміцкі момант і выкарыстоўваецца ў прапагандзе. Ўсё ж таки атрымліваецца, што калі можна было сказаць, што першапачаткова того ж самага Плашчынскага затрымалі там за нейкія, я не ведаю, там пратэсныя настроі ці яшчэ што-нибудь там за шкарпэткі там пратэснай раскаляроўкі, то бывае. Тут калі гэта раскручваецца, калі ідуць канкрэтныя такія выпячвання ізраільскага грамадзянства, то гэта свядомыя на дзяржаўным афіцыйным узроўні нападкі на Ізраіль. Мне цяжка тут сказаць, ці разумеюць прапагандысты тое, што яны робяць, бо я сачу вельмі уважліва за беларускай дзяржаўнай прапагандай, і я вельмі так стрымана ацэньваю інтэлектуальны ўзровень тых людзей, якія гэтую прапаганду робяць. Ён у них не вельмі высокі, скажем так. Ці разумеюць яны гэта, што яны на самой справе робяць? Цяжка сказаць. Вось калі мы паглядзім на гэтую сітуацыю, вось сапраўды з гэтага ізраільскага боку схапілі замежнага грамадзяніна. З замежным грамадзянінам паводзяць сябе таксама, як паводзяць з грамадзянамі Беларусі. Тое, што вось гэтыя відэа, якія яны выстаўляюць, усё, што яны робяць, гэта сапраўдныя, гэта амаральна, зразумела, гэта яшчэ і сапраўдныя пыткі, якія там выкарыстоўваюцца. Вось сёння яны гэта зрабілі ў дачыненні да замежнага грамадзяніна. Цяпер пытанне ў тым, як, па-першае, я не ведаю, шчыра кажучы, і гэта таксама важны момант, ці ёсць у гэтага чалавека яшчэ і беларускі пашпарт. Калі у яго ёсць беларускі пашпарт, дык беларускія ўлады ўвогуле не будуць звяртаць увагу на тое, ці з'яўляецца ён грамадзянінам Ізраіля ці не. Калі гэта не так, і калі у яго сапраўды толькі ізраільскі пашпарт, то гэта вось учынена ў дачыненні да замежнага грамадзяніна, і гэта, канешне, выклік, безумоўна, гэта выклік, і пытанне ў тым, як ужо будзе паводзіць сябе дзяржава Ізраіль. Ці дзяржава Ізраіль паспрабуе нейкім чынам кулуарна паспрабаваць дамовіцца з беларускімі ўладамі. Калі не, магчыма і абвастрэнне. Тут выключаць нічога нельга. Можа быць і абвастрэнне. Гэта такі адказ, відаць, на тое, што новы ізраільскі пасол спакойна свае даверчыя граматы ўручыў Лукашэнку, і тое, што Ізраіль такія віншаванні са зваротамі ваше превосходительство дасылаў Лукашэнку. А тут атрымайце. Гэта з пункту гледжання беларускіх уладаў абсалютна неразумны крок. Калі гэта быў там, напрыклад, грамадзянін, не ведаю, ці Германіі,
альбо Францыі, альбо Польши, альбо Літвы, ну гэта ўсё укладвалася бы ў гэты агульны кантэкст, і гэта магчыма было выкарыстаць. Тут яны гэта зрабілі, і напэўна яны нават і не разважалі наконт таго, ну ці гэта грамадзянін Ізраіля ці іншай краіны. Я лічу, што можа ўсё куды больш проста. Гэта людзі з антысеміцкім светапоглядам. Яны схапілі грамадзяніна Ізраіля, і яны напэўна палічылі, што калі яны гэта падкрэсляць, а яшчэ ж не просто падкрэслены, яны там і розныя прыметнікі такія антысеміцкія выкарыстоўваюць, яны там нейкім чынам Масад прыплялі ў гэтую історыю ў сваім прапагандысцкім паведамленні. Іншае, калі яны гэта робяць, яны гэта ж робяць з мэтай сыграць на адпаведных пачуццях сваёй публікі. Ці нейкім чынам гэта санкцыянавана зверху, ну цяжка адказаць. Трэба глядзець, як гэта гісторыя будзе разгортвацца. Калі, напрыклад, там сёння у адной з новостных перадачаў БТ пакажуць гэты сюжэт з гэтым чалавекам, і там будзе яшчэ раз адмыслова падкрэслена яго ізраільскае грамадзянства, тады ўжо можна будзе сказаць, што яны сапраўды вырашылі зрабіць кампанію у гэтым накірунку. Калі яны абмяжуюцца толькі вось гэтымі прапагандысцкімі укідамі ў сваіх каналах, ну тады значыць гэта просто адлюстраванне антысеміцкіх пачуццяў канкрэтных аўтараў гэтых каналаў. Тут трэба пачакаць, як будуць разгортвацца падзеі. Ну да, ну што ж, паглядзім, мы у свой час чыталі шмат розных артыкулаў пра рашучыя дзеянні таго ж узгаданага вамі Масада. Паглядзім, ці апраўдае ён сваю рэпутацыю і якім чынам. Ну, гэта ўсё жарты. Давайте да сур'ёзнай тэмы. Я не ведаю, ці бачылі вы ўчорашнія нашы эфіры. У нас у эфіры быў былы дыпламат, аналітык Цэнтра новых ідэй Павел Мацукевич, а следам за ім палітычны аналітык Артём Шрайбман. І абодва яны, незалежна адзін ад другога, сышліся на думцы, што ўсё ж такі захаду варта было б распачаць нейкія такія таемныя, кулуарныя, назавіце непублічныя, як хочаце іншыя сінонімы падбярыце, але перамовы з беларускім рэжымам. Прычым не настойваць, дакладней адмовіцца ад гэтых асноўных трох патрабаванняў, новыя выбары і гэтак далей. А ну рэальна, як сказалі Шрайбман і Мацукевич, глядзець на рэчы і рэальныя мэты ставіць найперш вызваленне людзей, палітвязняў, ну і іншых, хто сядзіць па палітычных матывах. Вось з гэтай нагоды, ўсё ж такі, як вы думаеце, ці пойдзе калектыўны захад і новы ўрад Германіі ў прыватнасці на такія перамовы? Ну, калі мы возьмем сённяшні нямецкі ўрад, то міністр замежных спраў Германіі, ну яшчэ будучы праз некалькі гадзінаў яна будзе ўжо дзейнічаючы міністр замежных спраў Нямецчыны Анна-Лена Баербок, яна ж сказала, што прынцып знешняй палітыкі ў дачыненні, у тым ліку для Беларусі, ён будзе наступны. З аднаго боку, мы гатовыя да дыялогу, дыялог цалкам магчымы, дыялог нават неабходны, але мы будзем у гэтым дыялогу адстойваць свае прынцыпы. І я думаю, што калі там Макей з кімсьці сустракаўся, ці праз нейкія каналы там нейкія ідуць усё ж такі размовы, да яго пазіцыя еўразвяза даводзілася. У еўразвязе ж рэалісты знаходзяцца, яны разумеюць, што гэты цуд не адбудзецца, не сыдзе Лукашенко заўтра ў адстаўку і не пачне, ці не абвесціць пра сваю адстаўку і не пачне размову пра нейкія свабодныя выбары і гэтак далей. Гэта ўсё мэта, гэтая мэта застаецца. Сёння афіцыйны прадстаўнік еўразвяза падкрэсліў, Лукашенко будзе прызнаны легітымным кіраўніком Беларусі, калі ён пераможа у свабодных дэмакратычных выбарах. Калі ласка, будуць свабодныя дэмакратычныя выбары, будзе абраны Лукашенко, будзе еўразвяз мець справу з Лукашенком. Вось, як з легітымным кіраўніком Беларусі. Што ж тычыцца вось такіх рэалістычных мэтаў, дык яны ж застаюцца. Калі б з боку беларускіх уладаў былі нейкія пэўныя сур'ёзныя сігналы пра тое, што можна пакрокава рухацца наперад, то гэты дыялог мог бы працягвацца. І ён жа фактычна магчымасці, усе магчымасці да яго ёсць.
пазіцыя еўразвяза яна ж не такая, пакуль вы ўсё не выканаеце, мы з вами не будем размаўляць. Рабіце нейкія крокі, каб мы маглі гэтыя крокі заўважыць, ацэніць, будуць гэтыя крокі зроблены. Калі вы дакажаце, што вы сур'ёзна жадаеце распачаць дыялог, а не займаецеся нейкімі лозунгамі ці папулізмам, кшталту тых заяваў, якія зрабіў Владимир Макей, калі гэта можна ўспрымаць сур'ёзна, калі будуць крокі, калі пачнуцца нейкія вызваленні сапраўды, калі выдаюць на волю сімвалічныя фігуры кшталту, я не ведаю, Марыі Калеснікавай альбо Віктора Бабарыкі, калі нават спыняцца рэпрэсіі, не тое, што будзе нехта вызвалены, а просто спыняцца рэпрэсіі, тады магчымы іншыя крокі, тады магчыма будзе размаўляць. Тут пазіцыя еўразвяза не такая, што мы з Лукашэнкам увогуле ніякім чынам размаўляць не будзем. Пазіцыя такая: гэта чалавек, які нелегітымны, ён знаходзіцца ва ўладзе, фактычна мы вымушаны з гэтым лічыцца, што ён знаходзіцца ва ўладзе, але мы не лічым яго легітымным кіраўніком, мы не лічым яго прэзідэнтам. Але калі ёсць магчымасць нечага дамагчыся, дык чаму не, можна і працягваць дыялог, галоўнае, каб былі нейкія вынікі. Ну і на заканчэнне я закрану тэму міграцыйнага крызіса. У вашых словах, калі вы про гэта казалі, прогучала, ну, недакладна, што ён уже скончыўся, але вот, ну, ужо такое нібыта вот гэта было. Ну і у якасці пацверджання можна там прывесці, скажем, рэйс начны эвакуацыйны для гэтых турыстаў, які вылецеў з аэрапорта Мінск-1 паўпустым. Маўляў, ну вось, нават самалёты уже паўпустыя вылятаюць, таму няма каго вывозіць. Тым не менш, ёсць інфармацыя па падліках асобных там палітыкаў, структур. На гэты час у Беларусі застаецца каля 7 000 гэтых турыстаў, мігрантаў, уцекачоў, у залежнасці ад пазіцыі, там кожны па-свойму іх называе. З іншага боку, зараз пераважная большасць беларускіх аналітыкаў і экспертаў не выключае, што ўсё ж такі правакацыі на мяжы не спыняцца. І гэта, магчыма, будзе альбо там чарговы масавы прарыў, альбо нават нейкае вайсковае баявое сутыкненне лакальнага такого характару. Кось, як вам бачыцца, міграцыйны крызіс скончыўся, і як вы ацэньваеце пагрозы, верагоднасці нейкага вайсковага канфлікта на якой-нибудь там беларуска-польскім мяжы участку яе? Ну, мне падаецца, што гарачая фаза канфлікту сапраўды скончылася, але ён у той ці іншай ступені будзе працягвацца, бо у Лукашэнкі ўсё ж такі магчымасць зноў набраць новых мігрантаў, гэтая магчымасць ёсць, і гэтая магчымасць гэта сірыйская авіякампанія Chemwings, якой ужо няма чаго страчваць, яна ўжо патрапіла на пад еўрапейскія санкцыі, і таму цалкам магчыма, што з Сірыі нейкі прыток, калі патрэбна будзе, калі гэта беларускі бок палічыць патрэбным, гэты прыток мігрантаў ён будзе працягвацца. Тым больш, што вось гэты рэйс, які вы ўзгадалі, ён такі, ну, досыць сумнеўны. У прынцыпе, тое, што людзей дэпартыравалі ці адправілі у Сірыю, а гэта пераважна тыя людзі, якія бяжалі ад Асада, гэта уцекачы, якіх мы не ведаем, што іх там чакае. Магчыма, гэта і ўсе людзі, якія знаходзяцца ў гэтым самалёце, будуць арыштаваны адразу ў Дамаску, калі ён туды прыбудзе. Гэта выключаць нельга, гэта ж палітычныя праціўнікі Асада, ці людзі, якія супрацьстаялі гэтаму рэжыму. Гэта першае. Па-другое, он усё ж такі паляцеў сапраўды паўпусты, там было каля 90 чалавек, ці нешта так, і гэта такі, ну, вельмі недарэчны момант. Вы рыхтуеце, і вядома, падаецца, што гэты рэйс, ён рыхтаваўся пэўны час, а ўсё скончылася тым, што нават не было 100 чалавек, якія накіраваліся. Зразумела, што сірыйцаў, грамадзянаў Сірыі у Беларусі куды больш, чым 100 чалавек. Так бы мовіць, яны там застаюцца, і таму гэты усялякія правакацыі, усялякія спробы перайсці мяжу, гэта ўсё цалкам магчыма. На мяжы магчыма ўсё. Таму гэтыя ацэнкі з польскага боку, якія чутны, што так,
міграцыйны крызіс галоўным чынам скончыўся, але становішча застаецца вельмі напружаным, мне гэтыя ацэнкі падаюцца слушнымі. Магчыма, ўсё. І тут трэба звярнуцца до таго, што сказаў сам Александр Лукашенко ў інтэрв'ю Дмітрию Кісельову, калі Кісельов спытаў яго, ці пройдзе рэферэндум як запланавана у лютым, а гэта, напэўна, галоўная палітычная падзея будучых тыдняў і месяцаў. Адказ Лукашэнкі быў так, але ў тым выпадку, калі справа не дойдзе да нейкага ваеннага сутыкнення. Таму выключаць нічога нельга. І, дарэчы, не толькі на польска-беларускім накірунку, таксама і на беларуска-украінскім накірунку. Так што сітуацыя можа быць вельмі напружанай, і я бы яшчэ раз падкрэслю, я б нічога не выключаў. Сёння у Беларусі такое кіраўніцтва, што выключаць у прынцыпе нічога нельга. Да, на жаль, так. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў гісторык Александр Фрыдман. Зміцер Лукашук працаваў для вас у эфіры. А 15-й па беларускім часе у нас у студыі будзе Александр Міленкевіч. Сустракайце, слухайце і глядзіце нас. Дзякуй, спадар Александр. Дзякуй.